Прывітанне! Вы слухаеце падкаст «Лісты да мамы» ад культурна-асветніцкага парталу «Будзьма.орг». З вами Ганна Комар, і тут я распавядаю пра сваё жыццё ў Лондоне, а таксама дзялюся думкамі на розныя тэмы, ад радасцяў і цяжкасцяў эміграцыі да фемінізму, гвалту і адносінаў паміж дачкой і маці. Любая мамка, каляды надышлі, і як бы я не ўпіралася, ты ведаеш мае складаныя стасункі з традыцыямі. А і мяне засмактала святочная атмасфера. Званы мясцовай царквы, якія штогадзінна адзначаюць час, вызвоньвалі калядныя хіты. Святочная ілюмінацыя ператварыла стомленых мясцовых жыхароў, цікаўных турыстаў, а ў грамадскіх месцах людзі зычылі адным вясёлых калядаў. Каляды 25 снежня тут галоўнае свята для многіх, нават тых, хто не прытрымліваецца рэлігійных поглядаў. Гэта і доўгачаканы адпачынак, і магчымасць прабавіць час з сям'ёй, з блізкімі, што праўда, хоць для многіх нагода пабыць з сям'ёй радасная, шмат хто не можа гэтага зрабіць, альбо не хоча, альбо не мае сям'і, альбо не мае нават дому. Цябе, напэўна, цікавіць, чым я займаюся падчас гэтага свята. Я ж не каталічка, а ты традыцыйна лічы 25-га каталіцкім раством. І ўвогуле ў парт называеш польскім, хоць я і тлумачу табе кожны раз, што не толькі палякі каталікі. У мой першы лонданскі снежань 3 зімы таму я вырашыла цалкам праігнараваць свята. Гэта было лёгка зрабіць, бо я тады не мела кола блізкіх сяброў. Раніцай я чытала кнігу, а ў дзень выйшла на шпацыр у парк Хэмпстэд-Хіст. Ён знаходзіўся ў паўгадзінным шпацыры ад мяне, а я хацела даследаваць раён. Таксама я мела заданне ад маёй псіхатэрапеўткі пагутарыць і пасябраваць з Лонданам, бо стала відавочна, што дадому я пакуль не вярнуся, і я зрывалася на Лондане, які быў ні ў чым невінны. Горад стаяў пусты і ціхі. 25 снежня ў Лондоне, як і ва ўсёй краіне, не працуе грамадскі транспарт. Па дарозе ў парк мне сустракаліся рэдкія машыны і яшчэ больш рэдкія пешаходы. Затое ў парку людзей было багата, асабліва з сабачкамі. Падчас ковіду ў Лондоне былі ўсталяваныя даволі строгія правілы. Выходзіць хаты можна было ў вельмі абмежаваных выпадках. Па медычную дапамогу, па прадукты ці лекі, калі гэтага патрабавала праца, і раз на тыдзень для фізічнай актыўнасці. Многія завялі сабачкаў, бо з імі можна было выходзіць на шпацыр. Плюс сабакі добрыя сябры, якія паляпшаюць псіхічнае здароўе людзей. Лакдаун скончыўся, а сабачкі засталіся. Я прыйшла ў парк, стала пасярод узгорачка, з якога былі бачныя вежы сіці, і ў голас гутарыла з Лонданам, тлумачыла свае пачуцці, прасіла прабачыць, што злуюся на яго, і прасіла падтрымкі. Праз 1,5 гады пасля таго дня я пераехала ў новы дом у 3 хвілінах ад таго самага ўзгорку. Чым не цуд? І ўсё ж мне было самотна ў той калядны дзень, і я вырашыла так. Я магу супраціўляцца гэтаму святу і заставацца самотнай, а магу быць сярод людзей і грэцца ад іх цеплыні. На наступную ноч перад раством я была ў Дж, разам з іншымі такімі ж самотнымі, хто не мае сям'і побач. Это быў вельмі утульны вечар. Мы з маёй беларускай сяброўкай прыгатавалі беларускія навагоднія салаты, якія дадалі пачуццё дому. Гарэў камін, на фоне граў калядны джаз, Дж чытаў нам гісторыі, чывава мафін, прыемна ўзбуджаны прысутнасцю гацей, бегаў і зазіраў нашыя талеркі. На наступны дзень я адпачывала, адчуваючы сябе не чужой і не адзінокай у гэтым горадзе. Сёлета мы зноў збіраліся ў Дж. Гэтым разам ангельска-беларуска-украінскай карэйскай кампаніі. Усе прынеслі штосьці са сваёй традыцыйнай ежы. Мы пілі глінтвейн, гутарылі, гулялі ў пошук скарбаў, абменьваліся падарункамі, пісалі на паперках, што хацелі пакінуць 2024 году, і спальвалі, і мы пісалі, што хацелі б забраць з сабою наступны. І захоўвалі. Спявалі, я нават заспявала беларускую калядку, а ў свеце нам навіна была. І астатнія падпявалі радок, які паўтараўся. Святы вечар. Гэта было так кранальна, і мова не перашкода. Пасля некаторыя паехалі да хаты, а 5 нас схадзілі на святочную службу ў мясцовую англіканскую царкву. Мне было дужа цікава паглядзець, як гэта адбываецца, якія традыцыі. Англіканская царква ў параўнанні з праваслаўнай ці каталіцкай вельмі простая. У ёй няма выкшталцоных упрыгожанняў, вонкавага бляску. Мне гэта імпануе. Службу вяла жанчына. Я так зразумела, што яна і ёсць святаркай у царкве. Весці багаслужэнне ёй дапамагалі некалькі служак. Тэксты, якія мы спявалі, як і тэксты малітваў, былі традыцыйныя, але прамовы, якія рабілі служкі царквы, былі даволі актуальныя. Узгадалі Украіну і газу, і небяспеку экалагічнага крызісу, і чарговы царкоўны скандал, звязаны з сексуалізаваным гвалтам. Праўда, рэлігійныя цырымоніі ўсё адно не маё. Беларускія каляды ў Лондоне пачаліся з традыцыйнай святочнай батлейкі, якая прайшла акурат на сонцастаянне. Гэта было сапраўднае свята, прыгажэнныя лялькі, хор і традыцыйныя спевы, і скрыпачка,
Так і хацелася пару разоў затанчыць лявоніху. У беларускай супольнасці на поўначы Лондона таксама ёсць традыцыя святкавання калядаў. Служба ў царкве, прыняццё ў Марыенгаўзе. А пасля некаторыя застаюцца святкаваць вузкім колам, гатуюць традыцыйныя беларускія стравы. Сёлета была куця, грыбная поліка, перапечкі, тушаная капуста, узвар, пячоны карп. І сена пад абрусам. Традыцыі на дабрабыт і багацце на наступны год. Вось я табе распавяла, што робяць людзі, у якіх ёсць дом, ці куды пайсці на каляды. А як быць тым, у каго няма? У Брытаніі, у адрозненне ад Беларусі, бесхацінцаў не хаваюць, і ад іх не чысцяць вуліцы. Ёсць некалькі арганізацый, якія дапамагаюць людзям, што жывуць на вуліцы. Напрыклад, арганізацыя «Крызіс» штогод перад Раством ладзіць збор, каб аплаціць гатэль ці хостэл у калядную ноч для бесхацінцаў. Сёлета яны планавалі падтрымаць 6 000 такіх людзей. Вось і завяршаю свой чарговы ліст. Са святамі, мамка, няхай святло хутчэй пераможа, а ты клапаціся пра сябе, адпачывай больш, добра харчуйся, ды сачы за імунітэтам. Папрашу святога Міколу пра хуткую сустрэчу для нас. Твоя дачушка.